Carton Heavy. Усе стылі прагрэсіўнай музыкі ў праграме «Рок-архіў». Прывітанне, рокеры да металісты! Зноў для вас у эфіры праграма «Рок-архіў». І зноў для вас працуюць вядучы Уладзімір Антипович і аўтар праграмы ды вядучы Уладзімір Зайченко. Прывітанне всем металлистам! У минулые разы мы рассказали вам про Judas Priest, Def Leppard, демонстров глэм-рока Kiss. Сёння у нас іншая праграма. Так, таким чынам у нас сёння зусім іншая праграма, таму што ў прошлыя разы мы у кожнай перадачы рабілі праграму аб адной з каманд. А сёння мы паспрабуем расказаць адразу аб 5 новых гуртах. Гэта прыдумаў і гэта ход Уладзіміра Зайченкі. Так, сёння будет 5 различных коллективов. І таму наша сённяшняя праграма так і называецца «Вярцёлка ці калейдаскоп». Гэткім чынам распачнем нашу вярцёлку ў храналагічнай паслядоўнасці. А ці ведаеце вы, што з агромністая колькасці рок-гуртаў, што распачалі свае выступы ў канчатку 60-х, зараз засталіся толькі дюжына жывых рок-цмокаў. І вось Уладзімір Зайченка спецыяльна дзеля фэнаў хард-року зрабіў іхні спіс. Гэткім чынам, згодна ахвяцыйным дадзеным, рэкардсменамі па даўгагоддзю з'яўляюцца Rolling Stones, што распачалі свае выступы з 12 ліпеня 1962 году. У 1967 годзе з'явіліся на гэны свет Status Quo, Jethro Tull ды Pink Floyd. У 68-м былі арганізаванымі Yes, Genesis, Led Zeppelin, Nazareth, Black Sabbath ды Deep Purple. У 69-м UFO, Scorpions, а ў 1970-м Styx, ZZ Top ды Uriah Heep. У 70-м годзе ў горадзе Нью-Гэмпшыр, США, на свет з'яўляецца новая каманда Aerosmith. Па-беларуску гэта гучыць як Аэраковаль. За мінулыя 23 гады гурт запісаў 17 плітаў. Склад гурта шмат колькі змяняўся, музыкі зыходзіліся ды разыходзіліся, але нязменным лідарам заставаўся спявак Стив Тайлер. А побач яго ўвесь час знаходзіўся гітарыст Джо Перры. Лос-Анджелес, 79 год. На белы свет з'яўляецца група Dokken, што грае ў стылі амерыканскага спід-метала. Стваральнікам ды лідарам групы быў гітарыст, а затым і вакаліст Дон Докен. Навучацца на гітары ён пачаў з 12 гадоў, а спяваць, калі вакаліст яго групы не прыйшоў на канцэрт, і Дон вырашыў яго замяніць. Урокі спявання і тэхніку дыху Докен браў у знакамітага Роні Джеймса Дыо. Вынікам стаў не толькі унікальны голас, але і шырокая вядомасць групы ў Амерыцы ды Еўропе. Докен запісалі 8 сваіх альбомаў, што былі распраданы ў колькасці 4 мільёнаў экземпляраў, але ў 88 годзе група распалася. Американская группа Dokken, альбом 87 года Dream Warriors. Running Wild. Бягучы дзікар. Група абразавалася ў 81 годзе ў горадзе Гамбургу, што ў Германіі. За 12 год свайго існавання выпусціла 9 альбомаў. Яркі прадстаўнік агрэсіўнага германскага трэш-метала. Лідарам групы з'яўляецца рок-н-рольф Ральф Каспарак, яго сапраўднае імя. Прапаноўваем вам его спеў с альбома 89 года «Смерть и слава». Ну а зараз у нашым калейдаскопе наступная каманда, каліфарнійская група Wasp.
што ў перакладзе з абрэвіатуры гэтых літар азначае 100% белы саксонскі пратэстант. У простым народзе гэта называецца 100% амерыканец. За 11 год свайго існавання група выпусціла 6 альбомаў, а утварылася яна ў 82 годзе. Цэнтральнай фігурай Уэсп з'яўляецца спявак ды гітарыст Блэкі Лоўлес, якога можна пазнаць па ўсім чорным колеры, таму што строю яго і маюцца чорнага колеру, валаса таксама яго чорнага колеру, і нават гітара фірмы BC Rich таксама вельмі замыславатая і таксама чорнага колеру.